Добрый вечер, шановные глядачи. С вами Александр Кнурович и «Атмосфера». Мы говорим про белорусскую экономику просто. Поехали. Наш самый головный, приголовный будовник, ну, вы все его ведаете, унес рационализаторскую пропанову. Каже, житло треба будовать там, где не стае працованных рук. И додал, не меньш важный чинник, нормальный заробок. Вот такое открытие. На мой погляд, это гениально, на Нобелевку тягнет. Треба Качанову пропоновать вылучить ейного шефа. Ну правда ж. Гэтая цікавая думка прыйшла ему в голову недзе под местечком Барань у Аршанском районе. А то, каже, непорадок, працаваць няма кому. Треба, каб як за советским часом. И поглядел, кудысьці у далечыню. Я знайшоў адзінае сур'ёзнае прадпрыемства ў гэтым пасёлку, завецца тэхніка сувязі, і вырабляе, ну, як не цяжка здагадацца, сродкі сувязі, а заадно і закатачныя машынкі і памежныя слупы. Уваходзіць у холдынг «Агат» і, мяркую, мае пэўныя бонусы ад вайсковых замоў. Вакансій там шмат, 30 штук, і вы можаце уладкавацца інжынерам за 860 рублёў, маляром за 800 або брашуравальнікам за 650 рублёў у месяц. Мне чамусьці здаецца, што нават наяўнасць бясплатнага жытла праблемы недахопу працоўных рук у Барані не скасуе. Як думаеце? Тым больш, што грошы ў беларусаў ёсць. Толькі жытло яны купляюць чамусьці не ў Аршанскім раёне, а ў Польшы. Паводле вынікаў мінулага года беларусы абышлі немцаў і выйшлі на другое месца ў набыцці польскага жытла замежнікамі. Усяго набыта 120 тысяч квадратаў, крыху менш за 2 тысячы беларускіх сем'яў маюць у Польшы ўласны кут. І гэта толькі за 23 год. Беларусь уваходзіць у топ-5 краінаў экспарцёра малочнай прадукцыі, займаючы ў сусветным рэйтынгу трэцюю пазіцыю ў экспарце масла і пятае месца ў экспарце сухога абяслушчанага малака. Пра гэта пішуць дзяржаўныя газеты і кожны дзень гавораць з лядоўні. Ой, прабачце, з тэлевізара. А яшчэ там расказваюць, як мацнее наша гандлёвае сяброўства з Кітаем. Што яшчэ троху, яшчэ трошачкі і ўсё. Скіне Кітай усе свае доларавыя рэзервы і накупіць на іх беларускіх рублёў. Каб, значыць, купіць за іх беларускае малако і масла. Сваіх не хапае, а ўзяць больш і няма дзе. І зазіраючы ў статыстыку кітайскіх закупаў гэтай прадукцыі, я чакаў убачыць Беларусь, ну калі не на першым, дык прынамсі на другім ці трэцім месцы. І з маслам, і з малаком, з такім-то сяброўствам. Аднак вакол ворогі і там, у гэтых рэйтынгах, мы зусім не ў прызёрах. Ну што там, у далёкім Кітаі? Як там з нашымі малочнымі рэкамі? Цякуць? Калі верыць афіцыйнай прапагандзе, дык нават бурляць. Китайцы дрэнна спяць начамі, ўсё ўглядаюцца, калі там пад'едзе чарговая цыстэрна з нашым малаком і кантэйнер з маслам. А то ж ім, гаротным, няма чаго на хлеб нашмароўваць. Калі зазірнуць у нашыя гандлёвыя адносіны, там атрымліваецца вельмі, не вельмі. Не, год з году товараборот расце, але пры гэтым расце і дзірка. Летась мы туды паставілі тавараў на 2 мільярды 600 мільёнаў долараў. Гэта пераважна калій і пэўная колькасць малочнага з улікам масла. Але яны нам загналі тавараў на 5 мільярдаў 840 мільёнаў долараў. А гэта значыць 3,2 мільярда долараў не на нашую карысць. Пампуюць яны, дружелюбныя кітайцы, з Беларусі валюту. І сёлета паводле справаздачы за першы квартал пастаўкі калію туды раптам упалі. Упалі ўдвая ў параўнанні з 23 годам. Пра гэта піша выданне «Точка.бівай» на падставе дадзеных кітайскай мытнай службы. У студзені сакавіку Беларусь адправіла Кітай калійных угнаенняў на 240 мільёнаў долараў. У агульнай структуры калійнага імпарту гэтай краіны беларусы ўсё яшчэ займаюць трэцяе месца, саступаючы Расіі і Канадзе. Але падзенне ў першым квартале на 47%. Пры гэтым нашае месца заняла Расія. У яе пастаўкі выраслі на 40%. Там падобныя да Беларусі лічбы. І крыху дадала Канада, плюс чвэрць. Але гэта калій. Што ж там з малочнымі прадуктамі? Мы збіраліся зірнуць на гэтую статыстыку эканамічных спаборніцтваў. Што ж там з нашым сяброўствам у любой надвор'і? Давайце спачатку разбярэмся з масла-тлушчавай прадукцыі. Мяркуючы з назвы, сюды ўваходзяць усе тыпы тлушчаў. Дык што ў нас тут?
З больш чым 14 мільярдаў закупленых Кітаем у 23 годзе у гэтай пазіцыі пастаўкі з Беларусі ўсяго 282 мільёны. 20% усяго. Праўда, з прыростам 4,4 разу, але гэта праз нізкую базу. Хто там вышэйшы за нас? Інданэзія, Расія, Малайзія і Украіна. Дзіўна, праўда? Здаецца ж, гэта мы з Кітаем сябруем. А масла закупляе ва Украіне ў 3 разы больш, чым у нас. Ну і далей. Індыя, АЭ таксама вышэйшы за нас. Але добра. А што ж у нас з малаком? Можа быць, мы там вышэйшы. Ну, у гэтым абяцаным топе 5. Тут у нас яшчэ горш. Восьмае месца. 112 мільёнаў. 1,5% з падзеннем на 20%. Праўда, падалі і самі закупы Кітаем. А хто вышэйшы? Вау. Новая Зеландыя, Аўстралія, Францыя і ЗША. Вы памятаеце, што ў тэлевізары расказваюць пра адносіны Кітаю з ЗША. Там жа вось-вось вайна, што Кітай вельмі жорстка канкуруе з ЗША. А насамрэч? Насамрэч, неяк так атрымліваецца, што Кітай закупляе малочную прадукцыю з ЗША ў 3 з невялікім разу больш, чым у сяброўскай і на ўсё гатовай Беларусі. А яшчэ ж і ў Німеччыне купляе, і ў Нідэрландах. Навошта гэта я? Аповеды пра нейкае асаблівае сяброўства паміж Кітаем і Беларусю – чыстая хлусня. У Кітаю няма сяброў, ёсць інтарэс. І сёння мы значна цікавейшыя ЗША, Еўразвяз, ды Украіна, чым Беларусь. Но гэта калі верыць лічбам, статыстыцы, а не прапагандзе. А тое, што таварыш Сі так міла усміхаецца, дык ён гэта усім так усміхаецца. Вернемся да навіна. Дзіўныя падзеі адбываюцца на рынку інтэрнэт-рэкламы. Пакуль мы афіцыйна мацуем беларуска-расійскі саюз, прадпрыемствы рэкламадаўцы рушаць у адваротным кірунку. Агенцтва AMDG прааналізавала, на якіх інтэрнэт-пляцоўках размяшчае рэкламу беларускі бізнес. З такіх сфераў дзейнасці, як банкі, нерухомасць, будаўніцтва і рэмонт, IT ды з іншых. Выйшла, но вельмі непатрыятычна. Доля расійскіх Яндэкс і ВК скарачаецца паўсюль. Заходні Гуглу і Мэты, гэта Фейсбук і Інстаграм, расце. Часам іх падпірае кітайскі ТікТок. Так у сектары нерухомасці заходнім пляцоўкам дастаецца больш за 80% рэкламных грошай. Доля ж Яндэкса ўсяго 19%, хаця яшчэ ў 22 годзе была больш за 44%. Аналагічныя тэндэнцыі назіраюцца ва ўсіх сектарах, і толькі банкі. Банкі аддаюць Яндэксу 38% сваіх рэкламных бюджэтаў на інтэрнэт. З улікам долі расійскіх банкаў у беларускай банкаўскай сістэме гэта зразумела. Што ж да астатняга? Беларусы выбіраюць праклятыя варожыя сэрвісы і зусім непатрыятычна пераводзяць ім дзясяткі мільёнаў долараў. Шчыра кажучы, вельмі цікава атрымоўваецца. У Расіі за размяшчэнне рэкламы ў Фейсбуку ці Інсце можна атрымаць да 8 гадоў калоніі. Там гэта экстрэмісцкія рэсурсы. А ў Беларусі ўсё пучком, ніякіх забаронаў. Падабайка. Дзірка ў вонкавым гандлі беларускімі таварамі павялічваецца. Як адрапартаваў Бюстат, за 3 месяцы Беларусь купіла тавараў на 900 мільёнаў долараў болей, чым прадала. Ёсць у нас яшчэ паслугі, будаўнічыя, транспартныя, ДАЙТ, якія звычайна закрывалі гэтую дзірку. Аднак нельга не заўважыць тэндэнцыю. Летась мінус у гандлю менавіта таварамі быў 600 мільёнаў долараў у сярэднім за квартал, а сёлета ўжо 900. Ці пакрые сальда ў гандлі паслугамі гэтую дзірку? Гэта менавіта той паказнік, за якім трэба сачыць, каб быць гатовым да чарговай дэвальвацыі. І мы вас, дарагія гледачы, абавязкова папярэдзім. Але толькі тых, хто застаўся ў Беларусі, іх значна менш, чым лічылася раней. Цэнтр новых ідэяў паказаў разлікі, з якіх вынікае, што рэальна, з улікам ад'езду ў Расію, Беларусь пакінулі за апошнія 3 гады амаль 600 тысяч асобаў. І гэта каля 7% усяго насельніцтва краіны. Менавіта таму ў баране не стае працоўных рук. Як ва ўсёй краіне. Клопат жа пра аграсядзібы прывёў да іх скарачэння ў Беларусі ў 2,5 разу. Было больш за 3 тысячы, засталося без малога 1300. Не ведаеце, каму яны перашкаджалі? А ў рубрыцы «Так, так, так, гэта яна».
У рубрыцы Качанова на сёння Беларусь сегодня. Былая саўбелія, так бы мовіць, грамадзяне парадавалі мяне калектыўна. Для пачатку іх кудысьці дзеліся знакі прыпынку. Можа быць, я не маю рацыі, але мне здаецца, што вось у гэтай фразе 9 траўня дзень перамогі дзесьці коскі, працяжнікі і клічнікі ўсё ж такі мусяць быць. Потым мяне ўразіла адкрытая хлусня таварыша Ваўчкова, які, даказваючы, што рэгуляванне цэнаў гэта добра, сказаў, што еўразвязі інфляцыя 5-6% і аддаюць яны на харчаванне ажно 25%. Поздравляю вас, гражданін, саврамш. Інфляцыя ў першым квартале еўразвязі 2,4%, амаль у 2,5 разу ніжэйшай, чым у Беларусі. І на ежу яны выдаткоўваюць у сярэднім таксама 15%, а ў Беларусі 38%. Вось такі ў нас эксперт Хлус. Ну і дабіў мяне каляндар ад саўбелі. У іх у першым квартале ажно 4 месяцы. Не верыце? Ну, палюбуйцеся. Студзень, сакавік. 4 месяцы. Я думаю, там паміж лютым і сакавіком нікі яшчэ месяц залез. Ну як думаеце? Які-небудзь, даруй мне Божа, качанавік ці лукавік. Ну нешта ж там мусіць быць. Сцяпан Бандэра ніколі не супрацоўнічаў з фашыстамі. На 5-й дзень пасля захопу гітлераўцамі Львова ён быў арыштаваны і практычна ўсю вайну правёў у турмах і канцлагерах. Гэты складаны чалавек аднолькава ненавідзеў і саветы, і нацысцкую Нямеччыну. Але каму ты пра гэта раскажаш у сённяшняй Беларусі і, вядома, Расіі? Не паверыць. Як не паверыць у тое, што ў Латвіі, нароўні з савецкай, забаронена і сімволіка нацысцкай Нямеччыны. І не паверыць у тое, што ЗША уступілі ў другую сусветную вайну 7 снежня 41-го года. Праз паўгода пасля СССР. І ваявалі. І першая высадка войскаў саюзнікаў у Еўропе здарылася ў жніўні 43-го года. Тады Сіцылію вызваляў кантынгент 470 тысяч асобаў. І было гэта за год да высадкі ў Нармандыі. Агулам у той вайне бралі ўдзел 62 з 74 дзяржаў тагачаснага свету. 80% насельніцтва. Краіна ж, што панесла самыя вялікія страты насельніцтва, гэта не СССР. Страты Саюзу былі велізарныя – 27 мільёнаў з 209 мільёнаў насельніцтва краіны ў 41-м годзе. Гэта 13%. Але Польша страціла ў 1,5 разу больш. 6 200 тысяч з 35 мільённага даваеннага насельніцтва. Гэта 18%. Статыстычны факт, які не вывучаецца ў школах Беларусі. Ну калі ўжо паспрабаваць заікнуцца, што другая сусветная, самая буйная трагедыя сусветнай гісторыі пачалася з супольнага распілоўвання Сталіным і Гітлерам усходняй Еўропы, што мы былі не на тым баку. Дык не дадуць жа дагаварыць, з кулакамі кінуцца. Гэта ж Гітлер акупаваў, а мы выключна вызвалялі. Вельмі зручна. Таксама, як зручна праклінаць амерыканцаў, якія дазволілі ядравы бамбаванне Хірасімы і Нагасакі. Але гэта СССР атрымаў у выніку паўднёвую частку Сахаліну, Курылы, Манголію з паўночнай Карэі. Ну, вельмі зручна. Гэта ж не мы, гэта ўсё яны. А калі ўспомніць, што ў вермахце служылі да 1,5 мільёна грамадзянаў СССР, як з гэтым тады жыць? Сапраўдную гісторыю памяталі тыя, хто прыйшоў з вайны. Яны даўно памерлі. Прыйшоў новы час і на плошах на 9 траўня спачатку паехалі ракеты разам з унітазамі і трактарамі, а потым і ракетам знайшлося выкарыстанне, і унітазы таксама сталі парадаксальным сімвалам новай вайны. Як яно далей будзе? Да ўжо па вялікім рахунку і ўсё роўна. Нашчадкі пераможцаў не выканалі галоўнага наказу продкаў. Ніколі больш. І ператварылі прынесеную вялікую ахвяру ў нешта пластмасавае, у комікс ад Беларусьфільму. Маладое пакаленне, маючы здаровую свядомасць, да сябе гэтую каламуць вядома, не пускае, няма матывацыі і дзякуй Богу. Рэальна ж гісторыя той вайны брудная, страшная і трагічная. Калі-небудзь яе давядзецца ўспомніць і расказаць нанова, каб нарэшце з ёй развітацца і адпусціць. І жыць далей, з мірам у сэрце, не з вайною. Такая сёння атмасфера. З вамі быў Александр Кнырович. Пабачымся праз тыдзень.